Первоначально человек обожествлял силы природы, предметы и животных. Затем от примитивных верований люди повсеместно перешли к языческому многобожию, политеизму. Историческая закономерность, социальная необходимость или предопределение каждый может назвать свои причины, по которым повсеместно язычество стало уступать свои позиции монотеизму, вере в единого Бога. В начале первого тысячелетия от Рождества Христова благая весть пришла и на земли восточных славян, в том числе и в Альбарутению, Белую Русь. Предания связывают появление христианства на Руси с именем апостола Андрея Первозванного. 12 учеников Иисуса разделили между собой страны, куда они должны были нести евангельскую проповедь. Святому Андрею выпали по жребию земли Скифии, то есть Причерноморье, куда он и отправился. Повесть временных лет начинается с рассказа о путешествии апостола Андрея из Крыма в Рим через Ладогу. Согласно этой версии, апостол остановился на ночлег под холмами на берегу Днепра, а наутро сказал бывшим с ним ученикам: «На этих горах воссияет благодать Божья, будет город великий, и воздвигнет Бог много церквей». Согласно летописи, Андрей Первозванный поставил крест на одном из холмов, и на этом месте впоследствии был основан Киев. Историки считают этот эпизод позднейшей вставкой в летопись или же легендой. Дело в том, что археологи не находят никаких сведений о том, что на территории славян в начале эры жили христиане. В те времена символом последователей Христа была рыба. При раскопках на территории восточных славян находят только следы языческих верований и обрядов. Лишь в пластах земли начала первого тысячелетия начинают попадаться крестики. Еще одна деталь, которая заставила усомниться в достоверности летописи, это подробное описание славянской бани. Повесть временных лет. «И отправился апостол Андрей в страну варягов, и пришел в Рим, и поведал о том, как учил, и что видел, и рассказал. Диво видя в славянской земле на пути своем сюда, видел бани деревянные, и натопят их сильно, и разденутся, и будут ноги, и обольются квасом кожевенным, и поднимут на себя прутья молодые, и бьют себя сами, и до того себя бьют, что едва вылезут чуть живые, и обольются водою студеную, и только так оживут. И творят это постоянно, никем не мучимые, но сами себя мучат, и то творят омовение себе, а не мучение». Те же, слышав об этом, удивлялись. Как известно, в начале эры славяне жили на другой территории, поэтому и баня в ее русской традиции встретиться Андрею Первозванному просто не могла. Таким образом, историки заслугу крещения Руси перекладывают с ученика Христа на местного князя, который жил почти на 1000 лет позже. Владимир Великий остался в народной памяти под прозванием Красносолнышко, а церковью был прославлен в лике святых как равноапостольный. Именно он крестил Русь в 988 году от Рождества Христова. До этого времени главенствующей государственной религией на землях восточных славян было язычество.
Личное христианство могло иметь место среди отдельных представителей знати, как, например, та же княгиня Ольга. Она ведь действительно приняла личное крещение, ее крестным отцом был византийский император. Но, опять же, это не имело никаких особенно серьезных последствий для страны в целом. Осталось, ее сын Святослав был матерый язычник, которому даже и в голову бы не пришло стать христианином. Владимир был младшим и незаконно рожденным сыном князя Святослава. Верховную власть он получил с помощью оружия, и это удалось ему довольно легко. Ведь его старший брат, законный князь, был нелюбим народом именно потому, что дал христианам волю великую. С дружиной иностранцев-наемников Владимир захватил власть в Новгороде. После этого двинулся к Полоцку, где жила невеста старшего брата Рогнеда. Город будущий креститель сжег, княжескую семью вырезал, а Рогнеду сделал своей супругой. Киев он захватил практически без сопротивления, а старшего брата убил, когда тот пришел на переговоры. Придя к власти, Владимир усилил язычество. В Киеве он воздвиг пантеон, капище, посвященное сразу всем богам. Идолы Перуна, Хорса, Дашбога, Стрибога, Семаргла и Макоши стали в Киеве. Из славянских божеств не хватало разве что Велеса. При Владимире в языческом культе появились новые кровавые правила. Подобно варягам, он вел практику человеческих жертвоприношений. Именно при правлении Владимира Красносолнышко на землях восточных славян появились первые мученики. Киевлянин Федор исповедовал христианство, и был у него сын Иоанн. Когда пришло время зарезать очередную жертву во славу богов, киевляне бросили жребий на отрока и девицу. Выпало имя Иоанн. Повесть временных лет. «И посланные к нему, придя, сказали: на сына де твоего пал жребий, избрали его себе боги, и принесем же жертву богам. И сказал варяг: не боги это, а дерево, нынче есть, а завтра сгинет. Не едят они, не пьют, не говорят: не дам сына своего бесам. И кликнули, и подсекли под ними сени, и так их убили. И не ведает никто, где их положили, ведь были тогда люди невежды и нехристи. Дьявол же радовался тому, не зная, что близка уже его погибель». Всего через 5 лет после гибели славянских первомучеников Владимир сам принял учение Христа. Его не прельстили ислам и иудаизм. Князь выбрал христианство византийского толка, ортодоксию, что в переводе на русский означает «православие». На месте гибели Иоанна и Федора Владимир воздвиг Десятинную церковь, первый каменный храм Киева. Человек готов пролить свою кровь за Родину и за веру. Становление новой религии в большинстве случаев сопряжено с войнами, внутренними и внешними. Владимир Креститель имел все рычаги власти, чтобы крестить народ практически в одно поколение. Языческое святилище, некогда построенное Владимиром, было им же решительно разрушено. Некоторых идолов изрубили, некоторых сожгли. Главную же статую, Перуна, привязали к конскому хвосту и колотили палками. Как отметил летописец, делалось это не потому, что дерево что-нибудь чувствует, но для поругания беса. На месте, где стоял языческий пантеон, была воздвигнута церковь святого Василия. Все остальные церкви также стали воздвигаться по тем местам, где прежде стояли кумиры. Владимир Креститель велел собирать отпрысков знатных семейств и отдавать их в обучение книжное. Матери же, провожая своих сыновей, по сути, в средневековую школу, плакали о них, как о мертвых. Затем началось непосредственно крещение Руси. Владимир послал разнести по всему городу весть:
Если кто не придет завтра на реку, будь то богатый или бедный, или нищий, или раб, будет мне врагом». Киевляне вошли в воду Днепра и были крещены чуть ли не всем городом. Однако в областях, где власть князя была слабее, возникали сложности. До крещения у Владимира было не менее 5 жен и около 800 наложниц. Христианство позволяет иметь лишь одну супругу. Владимир остался с византийской принцессой Анной Багрянародной. Рогнеда, которая со времен захвата Полоцка успела родить 7 детей, получила предложение вступить в новый брак. И палачанка выбрала себе жениха, небесного жениха, Иисуса Христа. Она стала первой монахиней на восточнославянских землях и построила в Заславле первый женский монастырь. Что же определяет историю? Личность, судьба или стечение обстоятельств? Хрысціянства хутка усталявалася на славянскіх землях, але цень паганства яшчэ доўга праглядалася на пабытовым узроўні. Рэха старых вераванняў захавалася ў народных святах, напрыклад, калядах, масленіцы і купалле. Людзі таксама верылі ў сілу заклёнаў, засцярогаў і чар. Працягвалася стыхійнае спальванне вядзьмарак, узгадкі пра пярэвратней, усе яны будуць сустракацца ў летапісах яшчэ не адно стагоддзя. Таксама прыкметнае месца працягвалі займаць разнастайныя варажбіткі, чараўнікі, ведзьмакі, прадказальнікі і іншыя прадстаўнікі яшчэ паганскіх часоў. Так, праўнук хрысціцеля Русі Уладзіміра і першай славянскай манашкі Рагнеды Полацкай застаўся ў народнай памяці пад мянушкай Усяслаў Чарадзей. Чарадзеем першапачаткова называлі таго, хто мог гатаваць зелля з дапамогай чары, адмысловага кубка. Аднак у слове пра паход Ігорава Усяславу прыпісваецца яшчэ і здольнасць перакідвацца ў ваўка. Паводле летапісу, Усяслаў нарадзіўся ад валхвання, гэта значыць ад чараўніцтва. Аднак пры гэтым менавіта Усяслаў Чарадзей пабудаваў у Полацку сабор Святой Сафіі. У 1066 годзе ад нараджэння Хрыстова быў узведзены гэты храм, які сёння з'яўляецца найстаражытнейшым архітэктурным помнікам Беларусі. Будаўніцтва каменнай царквы ў тыя часы патрабавала велізарных выдаткаў і выключнай волі кіраўніка. І яшчэ не раз хістанні ад паганства да хрысціянства паўтараліся сярод князёў Альбы-Рутэні, Белай Русі. Часамі гэтыя пераходы былі вельмі рэзкімі, падобнымі да азарэння. Так спадчыннік заснавальніка Вялікага княства літоўскага Войшалк быў з балцкага роду, таму з'яўляўся язычнікам. Па праву нараджэння ён павінен быў стаць вялікім князем, аднак замест гэтага Войшалк абраў шлях манаха. Малады чалавек апантана ўверваў у хрысціянства і змяніў кальчугу на рызу. Менавіта ў манастырах стала бурна развівацца культура. Так манахі Кірыла і Мефодзій склалі азбуку для перадачы славянскага маўлення, якая хутка выцесніла больш складаную глаголіцу і руніцкую пісьменнасць. Пры манастырах дзейнічалі скрыпторыі, дзе паслушнікі перапісвалі Евангелле. Тутакаш на старажытна-рускую мову перакладалі грэцкія кнігі набажэнстваў, творы айцоў царквы, жыцці святых, гістарычныя хронікі. Сама як бы літаратура наша ўзнікла, яна ўзнікла з духоўных патрэб. І яна і нарадзілася ж, уласна кажучы, як бы дзеля служэння хрысціянству. Стварэнне кірыліцы – это быў спосаб як бы пазнання Бога і боскага промыслу. Цераз кнігі, Бібліі, цераз, разумееце вы, вот. І пісьменнік, які тварыў, значыць, ён як бы праходзіў гэтыя этапы, як бы духоўнае спасціжэнне. Ён павінен быў пагрузіцца ў той духоўны свет, каб яму адкрыліся таямніцы.
Жыццё ў большасці праваслаўных манастыроў ішло згодна рэкамендацыям Іоанна Лесвічніка, які ён падрабязна выклаў у сваім творы «Лесвіца райская». Манахам прадпісвалася барацьба з марской сумятнёй і заганамі, да якіх адносіліся памятазлобя, журба, лянота, сцяжальніцтва і іншае. Былі таксама падрабязна распісаныя этапы пераадолення перашкод у аскетычным жыцці. Манахі павінны былі ўзгадваць у сабе адсутнасць баязлівасці і бязмоўнасць душы і цела. Кожнае з дасягненняў разглядалася як прыступка на шляху да духоўнай дасканаласці. Увогуле, жыццё ў праваслаўных манастырах было больш аскетычным і адрэзаным ад астатняга свету, чым, напрыклад, у манастырах каталіцкіх. Сярэднявечча было эпохай сімвалізму. Схаваным сэнсам былі прасякнутыя дзеянні набажэнстваў, колеры іконаў і нават асобныя літары. Так гук «Ж» абазначаўся адмысловым знакам. Абрэвіатура ад словаў «Ісус Христос», літары «І» і «Х» былі накладзеныя адна на адну. Літару, якая атрымалася ў выніку, Кірыл і Мефодій назвалі «Жыццё». Разам з хрысціянствам на Русь прыйшла вялікая колькасць манастырскіх школ. Пісьменнасць распаўсюдзілася даволі шырока. Калі пры Уладзіміру Хрысціцелі маці не жадалі аддаваць сваіх дзяцей у вучэнне, то ўжо ў 11-12 стагоддзях у шматлікіх гарадах ходзяць берасцяныя граматы. У іх прыватная перапіска, дзелавыя запісы і нават вучнёўскія урокі. Бяроста была танным матэрыялам для побытавых патрэб. Кнігі ж у старажытнай Русі пісалі на пергаменце, гэта значыць выдзеленай цялячай ці барановай скуры. Ужо ў 11 стагоддзі пачынаецца фармаванне ўласнай старажытна-рускай літаратуры, а ў 12-м з'яўляюцца свае класікі. Такім стаў манах Кірыла з горада Турава, вядомы таксама як Тураўскі златавуст. Яго пяру належаць прыпавесці, павучанне, урачыстыя словы і малітвы. Само пісьмо ў тыя часы разглядалася як спасціжэнне Бога. Пісьменнік з'яўляўся нібыта прыладай, цераз якую гавораць вышэйшыя сілы. Для таго, каб прапускаць праз сябе волю Бога, чалавек-творца павінен быў быць дасканалым духоўна. Таму напісанню рэлігійнага твора ці іконы папярэднічала пэўнае ачышчэнне. Іканапісцы і сёння, перад тым, як узяцца за працу, вытрымліваюць строгі пост і прыходзяць на споведь. Андрэй Рублёў, напрыклад, трымаўся за рука маўклівасці. Кірыл Штураўскі быў першым стоўпнікам на Русі. Стоўпніцтва – гэта адна з формаў хрысціянскага аскетызму. Это был, разумеется, такі высокі як бы столб, але адкрытая пляцоўка. Адкрытая пляцоўка узнесена на вышыню, і дзе чалавеку на этой вышыні патрэбна была глыбокая канцэнтрацыя. Таму што стаяць на вышыні, значит, это вельмі цяжкое выпрабаванне. Трэба уметь сканцэнтрироваться на духоўным змесце сваім. Разумееце, трэба уметь валодаць сабою. Яго творы перапісваліся і капіяваліся на працягу 7 стагоддзяў. Дзякуючы такой народнай любові, спадчына тураўскага златавуста добра захавалася на працягу стагоддзяў і да нашага часу дайшло каля 70 твораў. Распаўсюджванне хрысціянства аказала таксама ўплыў на матэрыяльную культуру Альба-Рутэнія, Белай Русі, бо іканапіс, фрэска, мазаіка, прыёмы будоўлі цагляных муроў, узвядзенне купалоў і камнярэзная справа – усё гэта прыйшло на нашыя землі з Візантыі. Тэхніка перагародчатай эмалі, якая ў сярэднявеччы называлася фінифцю, таксама была вынайдзена ў Візантыі. Шкло змешвалася з фарбай і ператваралася ў самацвета. У 1161 лета ад нараджэння Хрыстова полацкая ігумення Ефрасіння замовіла выраб напрастольнага крыжа майстру Лазару Богша. Крыж быў упрыгожаны эмалямі, што адлюстроўвалі амаль усю гісторыю новага запавету і старажытнай царквы.
Шасціканцовая форма крыжа сімвалізавала сусвет, створаны Богам, як вядома, за 6 дзён. Акрамя таго, крыж быў таксама каўчэгам для захавання хрысціянскіх рэліквій, найкаштоўнейшымі з якіх былі часцінкі крыві Хрыстовай, святога крыжа, камень ад труны Багародзіцы, а таксама мошчы першамучаніка Стэфана і збавіцеля Пантелеймона. Ефрасіння Полацкая накіравала адмысловую экспедыцыю ў Візантыю, каб здабыць усе гэтыя рэліквіі. Самая знакамітая асветніца Беларуся пры нараджэнні была названа паганскім імём Звеніслава і даводзілася унучкай Усяславу чарадзею. Дзяўчынка пастрыглася ў манашкі супраць волі бацькоў, калі ёй было ўсяго 12 гадоў. Тады яна і атрымала новае імя у гонар Ефрасіні Александрыйскай. За сваё доўгае жыццё святая адкрыла жаночы манастыр святога Спаса, што дзейнічае дагэтуль. Пры манастырах Ефрасіня адкрывала школы, прычым дзеці, якія вучыліся там, у большасці сваім былі з простага саслоўя. Жыццё Ефрасіні Полацкай. Вось сабрала я вас, як птушка птушанят сваіх пад крылы свае, у паствіну, нібы авечак, каб пасвіліся ў запаведзях Божых, і каб сэрцам я вучыла вас, бачучы плады працы вашай, і такі дождж вучэння на вас пралівала. Зрабіцеся з чыстай пшаніцай, змяліцеся ў жорнах пакорай, малітвай і пастом, каб хлебам чыстым прынесціся на трапезу Христову. Ефрасіння Полацкая стала яшчэ і адной з самых самаадданых паломніц Беларуся. Ва ўзросце 60 гадоў яна вырашыла дайсці да святога граду Іерусаліма. Там ігуменя Полацкая і памерла. Яе пахавалі ў манастыры недалёка ад Іерусаліма. Ефрасіння Полацкая стала першай жанчынай на тэрыторыі Беларуся, прызнанай святой. Нягледзячы на тое, што жыла яна пасля расколу хрысціянства, асветніца роўна ўшанаваная як у праваслаўі, так і ў каталіцтве. Праз 14 гадоў пасля смерці Ефрасіні Полацкай Іерусалім быў захоплены арабамі. З горада вывезены шматлікія хрысціянскія святыні, у тым ліку і цела препадобнай Ефрасіння. Унучку Усяслава чарадзея перапахавалі ў Кіева-Пячэрскай лаўры. Збольшага менавіта падзенне Іерусаліма спарадзіла паўночны крыжовы паход. Першапачаткова ён быў накіраваны супраць прыбалтыйскіх народаў, язычнікаў, аднак крыжакі хутка павярнулі сваю зброю і супраць хрысціян. Калі землі язычнікаў былі амаль цалкам захопленыя, яны прыняліся за праваслаўных аднаверцаў, якіх рыцары называлі схізматыкамі. У 1206 годзе землі белай, чорнай і чырвонай Русі апынуліся нібы ў велізарных абцугах. У гэты час канчаткова замацоўваецца і славяна-балтскі саюз. На землі Альбарутыніі лілася шырокая плынь бежанцаў балтаў, да таго ж прадстаўнікі гэтага этнасу запрашаліся на княжацкія пасады. Справа ў тым, што ў сярэднявеччы князь выконваў функцыі вайсковага міністра і галоўнакамандуючага. Таму балты, якія мелі добры вайсковы досвед, падыходзілі для гэтай ролі надзвычай добра. У выніку славяна-балцкага ўзаемадзеяння на Белай Русі зноў дзе-недзе адраджаецца язычніцтва балтыйскага кірунку. На капішчах замест перуна паўстаў перкунас. Семаргла змяніў габіс даждбога свастікс. Аднак гэта тычылася толькі простага люду. Князі павінны былі хрысціцца ў праваслаўі перад тым, як займаць адпаведную пасаду на землях Белай Русі. Аднойчы гэтае правіла намагаліся парушыць. Скіргайла, брат вялікага князя літоўскага, прыехаў намеснікам у Полацк, пры гэтым не прыняўшы святога хроса. Палачане ўспрынялі гэта як асабістую абразу. Князя-язычніка гараджане прывязалі да старой кабылы і прагналі за муры Полацка. Скіргайла быў вымушаны хрысціцца і прыняць новае імя – Іван.
Землі Белай Русі заўсёды адрозніваліся тым, што тут панавала верацярпімасць. Іўдзеі, мусульмане, каталікі спакойна жылі тут і ўзводзілі свае храмы. Але вызначальнай рэлігіяй заўсёды заставалася праваслаўе. У 988 годзе адбылося хрышэнне Русі, а гэта значыць, што больш за 1000 год хрысціянства вызначае культуру, мараль і светаўспрыманне жыхароў Альба-Рутэнія, Белай Русі.